Так, машинка, яшчэ 3 разы праедзеш і у кардонку. Так, біп-біп. Ай-яй-яй-яй. Стоп. Так, Ой. Ой. А где твоя кардонка? А якого кольору яна була? Так, машинка, ти пам'ятаєш, якого кольору кардонка? Ой. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привітання Топа. Салют, Янка. Я гляджу, ти не випускаєш з лап машинку, яку отримала від Дідулі Мороза. Ні, ти помиляєшся, Яночка. Якраз я її з лап і випустив. Стамився гулять? Ай, пригожая яна у тебе. І, напевно, хутка. Звичайна машинка. Сяброўка, чым задаваць бясконцы пытанні, лепш дапамажы мне адшукаць кардонку, у якой гэтая машинка пад ёлачкай ляжала. Адкуль жа мне гэта памятаць? Я добра ведаю, як выглядаў мой падарунак. Яночка, ну ты ж заўсёды ўсё заўважаеш. Трошки напрусься і ўзгадай, у якой кардонцы была моя машинка. О, у гэтай. У гэтай? Угу. Так. Яночка, ты погляди, яна вельмі малая для машинки. Сапраўды? Тады... О, тады, напэўна, вось у гэтай кардоначцы яна была. У гэтай? О, дык яна вельмі вялікая для машинки. Так, Яночка, успамінай яшчэ. Дапамагай лепшаму сябру. О, Топа, мы ж со сваімі падарункамі фотаграфаваліся каля ёлкі. Вось на здымку і можна ўбачыць, якая кардонка была. Яночка, ты разумница! Почакай, я хутенька збегаю і пагляджу здымкі. Ой, няўжо ў новым годзе наш Топа вырашыў стаць самым акуратным мішкам і цяпер пасля гульняў будзе раскладаць цацкі па кардоначках. А можа, і за чысцінёю пакойчыку ён будзе сачыць разам са мной. Янка! Вось яна! Ой, у гэтай кардонцы была машинка. З ёй я быў на фото побач з Дзядулем Морозам і Снягуркай. Топа, ты цяпер усе свае цацкі заўсёды будзеш раскладаць па кардоначках і скрыначках і станеш сачыць за чысцінёй і парадкам? Яночка, не-не-не-не. Падтрымліваць парадак – твой абавязак. І ў цябе гэта цудоўна атрымліваецца. Дзякуй. Але навошта ты шукаў менавіта гэтую кардонку? Ой, хочу вярнуць падарунак Дзядулю Морозу, а ўзамен папрасіць другі. Топа, хіба так можна? А што такога? Ты ж амаль увесь год марыў пра гэтую машынку, а зараз хочаш вярнуць? Ой, ну так. Машинка добрая, але цяпер мне хочацца іншую. На ранішніку убачыў, якую машинку атрымаў адзін хлопчык і захацеў такую ж. Дык ты будзеш зноў пісаць ліст Дзядулю Морозу і прасіць другую машынку? О, не, няма часу на гэтыя перапіскі. Я проста пакладу машинку у кардонку і пакіну пад ёлачкай. Лічыш, на яе месцы з'явіцца другая? А чаму не?
Дядуля Мороз чараўнік? Хіба яму складана замяніць падарунак? Напэўна, не вельмі складана. Ой, Яночка, можа і ты хочаш падарунак памяняць? Ну, не ведаю, але Памятаеш, у якой кардонцы твой падарунак быў? памятаю. Тады нясі яе. Раней паставім пад ёлачку, хутчэй атрымаем новыя падарункі. Добра, я хуценька. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Яна і Топа. Добрый вечер, Маша. Прывітанне, Маша. Я хутка вярнуся. А што за важная справа ў Яначкі? А Яна пабегла па падарунак. Для каго? Для сябе? Дзіўна. Яна хоча ўручыць сама сабе падарунак? Не, мы зараз будзем навагоднія падарункі мяняць. А, ты аддаш Яне свой падарунак, а Яна табе свой. Не, Маша, зусім не так. Мы будзем вяртаць іх дзядулю Морозу. Нішто сабе. А чаму? Таму што мы захацелі атрымаць іншыя падарункі. Ой, вось. О, тут лялька, якую я атрымала ад дзядулі Мороза. Буду прасіць таксама ляльку, але большага памеру. А я другую машинку. Так, Янка, давай панясём падарункі пад ёлку. Пачакайце, сябры, так рабіць нельга. Чаму? Топачка, успомні, калі ласка, як доўга ты марыў пра сваю машынку. Ну, паўгода дакладна. А як старанна ты апісваў яе ў лісце дзядулю Морозу. Гэта і я добра ведаю. Не адзін дзень пісаў наш Топачка. І ты, Яна, таксама марыла пра сваю ляльку. Так, я нават імя ёй прыдумала даўно-даўно. Угу. Дзядуля Мороз атрымаў вашыя лісты, уважліва іх прачытаў, пастараўся прынесці менавіта тое, што вы прасілі. Дзядуля заўсёды так робіць. Так, ён стараецца, нясе падарункі, кожнаму іх уручае, ні на каго не забываецца. А што цяпер атрымалася? Мы хочам узяць і аддаць яму падарункі. Так? Дзядуля зразумее, што вы яго старанні не ацанілі. Ён рабіў падарункі з душой, перажываў, каб вам спадабалася. А цяпер вам усё гэта не патрэбна. Сапраўды, дзядуля можа і пакрыўдзіцца. Ой-ой-ой-ой, а калі ён больш ніколі не прынясе нам падарункі? Ну, мы не ведаем, ці можа такое адбыцца. Яшчэ ніхто з дзетак не злаваў дзядулю. Ой, Топачка, а калі чараўнік сапраўды пакіне нас без падарункаў назаўсёды? ну такое... Ой-ой-ой, такое не трэба нават уяўляць. Всё, я перадумаў. Моя машинка цудоўная. Навошта мне мець аднолькавую з нейкім хлопчыкам? І моя лялька цудоўнага памеру. Мне так зручна калыхаць яе. Значыць, нічога не мяняем? Нічога. Дзякуй, дзядуля Мороз, што выканаў нашы пажаданні. Вось і цудоўна. Тады, можа, запросім усіх паглядзець мультфільм? Дзяўчынкі і хлопчыкі, мультфільм пачынаецца. Сябры, зараз час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Салодкіх сноў! Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясе, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі.
сплюшки, гулі все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.